Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з хамфам спяваць. Разам з хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з хамфом спявай. Хамф паскараецца. Аднойчы хамф прыйшоў пагуляцца да Лун. Мама Лун займалася ёгай. Лун таксама любіла ёгу. Хамф, паглядзі, я стаю на адной назе. Паспрабуй і ты. Добра. А гэта зусім няпроста. Трэба працягваць спрабаваць, як я. Гэта называецца кулёк. Зможаш зрабіць кулёк, Хамф? Не ведаю. Ох, я заўсёды гатовы. Проста не ўпэўнены, што перакулюся цалкам. Табе дапамагчы? Не, не хачу пакуль перакульвацца. Лун! Не пхай хамфа, ён яшчэ не гатовы. Але гэта проста. А можа, пойдзем у парк? Добра. Я скачу вельмі добра. Так, вельмі добра. Мама Лун павяла хамфа з Лун у парк. А я лётаю вельмі добра. Хамф ведаў, што не можа лётаць, але яму дужа хацелася выканаць кулёк. Сябар хамфа Уоллес таксама быў у парку. Здароў, Хамф! Здароў, Уоллес. Што ты робіш? Хамф, ты стаіш да гары нагамі. Я спрабую зрабіць кулёк, але не ўпэўнены, што змагу цалкам перакуліцца. Але гэта проста. Я табе дапамагу. Ох, Лун! Ой, прабач, Хамф. Я не хацела. Атрымалася! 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 Зраблю кулёк яшчэ! Гатовы, Хамф? Гатовы! Зноў атрымалася! Малайчына, хамф! О? Цяпер не дапамагай! Добра. Хутка хамф ужо мог рабіць кулёк цалкам самастойна. А давайте зробім кулёк усе разам. Падрыхтаваліся, нахіліліся, наперад! А я вельмі хутка бегаю. Глядзіце! Бачыце, вельмі хутка. Люблю бегаць. Бяжым, бяжым! Пачакайце! Я вельмі хуткая. А я ще хутчэйшы. Амаль. Калі яны пачалі падымацца, Лун запаволіла бег. Уоллес таксама запаволіў. Але хамф запаволіў яшчэ больш.
Сюди, Хамф! Ти надто марудний! Добре, наперед! Давай, Хамф! Але я стаміўся. Хамфу хацелася дагнаць сяброў, а потым сталася нешта дзіўнае. Ого! Як ты гэта зрабіў, Хамф? Думаю, я просто зрабіў кулёк. Насамрэч, ты зрабіў кучу кулькоў. Кучу кулькоў. І я хачу паспрабаваць. І я! Ты марудна ўзбіраўся на ўзгорак, але спусціўся вельмі хутка. Хамфу таксама хацелася спусціцца. Але галава так круцілася. І я зрабіў некалькі кулькоў. Бачылі? Яшчэ раз, яшчэ! За намі, Хамф! І я паспрабую яшчэ. Кулькі – мой улюбёны занятак. Скочванне. Гэта проста скочванне. І Хамф з сябрамі ўвесь вечар скочваліся з узгорка. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай.